Жалівся над їм Отець, убачивши здалек, кинувся на шию цілував, честь і годность сина перш за все йому верну, радостную трапезу наладил. Милосердный Батька, это Бог наш и Отец, Сын являє в образ наших душ. Бог чекає на вертання дочок і синов. Бог наш есть любов и добрыня. Устану и приду до Отца моего, устану и пойду и скажу: Ойче, я сгрешил супроть неба и пред тобой, прими меня, молю тебе. Устану и пойду до Отца моего, устану и пойду и скажу: Ойче, я сгрешил супроть неба и пред тобой, прими меня, молю тебе. Бог милосердный, и Он клича нас и спосылає милости час, каб наши души стали чистей. Иди, иди хутчей, грех спини и голос той почуй, Божой лаской душу уратуй. На кожнім місці і у кожний час Єсус чекає нас. Грех спини і голос той почуй, Божой лаской душу уратуй. На кожнім місці і у кожний час Єсус чекає нас. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Про Твою милосердность, Божа, мы разважаем. Посеред святыни Твоей, як ім'я Твое, Божа, так і слава Твоя ширится до узмежаў земли. Правица Твоя полная справедливости. Гэтымі словамі на ўваход мы пачытаем святой імшу, на якую збіраемся каля алтара Пана, святкуючы 14-ю звычайную нядзелю. Будем слухаць Божае Слово, наполнять наше сердце Божьей мудростью, а свою душу бессмертную будем умацовывать наисвятейшим телом Иисуса Христа,
гэтым хлебам, які вядзе нас да нябеснай айчыны. Падчас імшы будзем асабліва даручаць Божай міласэрнасці. Яна Юшко ў 4-ю гадавіну смерці, выпрошваючы для яго ласку прабывання сярод збаўлёных у небе. А мы перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Пану Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышынях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе для великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, які бяреш на себе грахи свету, змилуйся над нами, які бяреш на себе грахи свету, прийми моление наше, які сядеш праворучайся, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищийший, Єсус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Боже, Ты праз принижение Твоего Сына поднял упалое человечество, одари своих верных святою радостью, и учи, как вызволенные из неволи граху, яны досягнули вечного счастья, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз все веки вечные. Амен. Читання книги пророка Исаии. «Радуйтеся разом з Єрусалимом, і веселітеся у ім усе, хто любить Його. Радосно веселітеся разом з ім усе, хто плакав над ім, каб ви кормилися і насичилися удосталь, з грудей Його сутішення, каб ви упівалися і наповнялися осолодою з грудей Його слави. Бо так каже Пан, вось я скерую до Його спокой, як раку, и хвалу народов, як полноводный поток. Вас будут кормить и носить на руках, и на коленях будут пестить вас.
Як кагосьці суцяшае маці, так я буду суцяшаць вас. І атрымайце суцяшэнне ў Єрусаліме. Убачыце і ўсцешыцца ваше сердце, і косці вашы расквітнеюць, як трава, і адкрыецца рука Пана слугам ягоным. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Ускликни Богу уся земля, ускликни Богу уся земля, ускликни Богу уся земля, спявайте про славу Ягонага імя, прославляйте Яго хвалу, скажите Богу, якія грозные справы Твои. Ускликни Богу уся земля, няхай поклонится Табе уся земля и спявае Табе, няхай прославляе імя Твое. Придите и убачьте справы Бога, грозные справы Яго над сынами человечими. Ускликни Богу уся земля. Ён змяніў мора ў сушу, пешу перайшлі раку, і радаваліся там у ім. Ён валадарыць у сваёй моцы навекі. Ускликни Богу. Усе, хто боится Бога, придите и послухайте. Я расскажу вам, что Ён учинил для моей души. Благословленный Бог, які не откинул моей молитвы и не позбавил мяне милосердности своей. Ускликни Богу уся земля. Читання послання святого апостола Павла до Галатаў. Браты, няхай не буду хваліцца нічым, акрамя крыжа нашага Пана Езуса Христа, праз якога свет укрыжаваны для мяне, а я для свету. Бо ні абразанне нічога не значыць, ні адсутнасць абразання, але толькі новае стварэнне. І над усімі, хто будзе паступаць паводле гэтага правіла, спакой і міласэрднасць, а таксама над Ізраілем Божым. Урэшце, няхай ніхто не абцяжарвае мяне, бо я нашу на целе сваім раны Езуса. Ласка нашага Пана Езуса Христа з духом вашим, браты. Амен. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Няхай валадарить у серцях ваших спокой Христовий. Слово Христа няхай живе у вас во всей полноте. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Хвала Тебе, Пане. У той час Пан призначив 72 інших вучняв і послав їх по двоє перед собою у кожний город і місце, куди сам хотів істи. І сказав їм: «Жниво сапраўды великое, а работников мало.
Таму прасіце гаспадара жніва, каб паслаў работнікаў на жніво сваё. Ідзіце, вось я пасылаю вас, як ягнят сярод ваўкоў. Не бярыце ні машны, ні торбы, ні сандаляў, і ў дарозе нікога не вітайце. А у які б дом не ўвайшлі, спачатку кажыце «спакой гэтаму дому». І калі будзе там сын спакою, то і на ім спачне ваш спакой. Калі ж не, то вернецца да вас. Заставайцеся ў тым доме, ешце і піце, што ёсць у іх, бо работнік заслугоўвае платы сваёй. Не пераходзьце з дому ў дом, і калі прыйдзеце ў які горад і прымуць вас, ешце, што вам пададуць, і аздараўляйце ў ім хворых, і кажыце ім: наблізілася да вас валадарства Божае. Калі прыйдзеце ў які горад і не прымуць вас, то выйдзеце на яго вуліцы і скажыце: нават пыл горада вашага, які прыліп да ног нашых, атрасаем. Аднак ведайце, што наблізілася да вас валадарства Божае. Кажу вам, што Садоме ў дзень той будзе лепш, чым таму гораду. 72 вучні вярнуліся з радасцю і казалі: Пане, нават злыя духі схіляюцца у імя Тваё. А ён сказаў ім: я бачыў сатану, які падаў з неба, як маланка. Вось даю вам уладу наступаць на змяю і скарпіёнаў і на ўсю варожую сілу, і нішто не пашкодзіць вам. Аднак не радуйцеся таму, што духі слухаюцца вас, а радуйцеся таму, што імёны вашыя запісаны ў нябёсах. Гэта слова Пана. Умілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, сённяшняе Евангелие – гэта паваротны момант у жыцці Езуса. Мы бачым, як Езус пачынае свой шлях у Єрузалем, каб выканаць там сваю місію. Я на тое нарадзіўся і на тое прыйшоў у свет, каб засведчыць праўду. Сёння мы сустракаем Езуса, які, клапочачыся пра працяг сваёй місіі, вучыць сваіх вучняў, як яны павінны яе працягваць. Нядаўна мы бачылі, як ён пасылае тых, хто быў асабліва абраны, 12 апосталаў. Цяпер ён пасылае іншых 72. Абедзве гэтыя лічбы сімвалічныя. Апосталы пасылаюцца да 12 плямёнаў Ізраіля, каб вярнуць выбранаму народу яго першапачатковую вернасць. А 72, згодна з традыцыяй старога запавету, гэта колькасць язычніцкіх гарадоў. Гэта лічба павінна даць нам зразумець, што Езус прыйшоў да ўсіх і да кожнага асобна. Але гэтыя іншыя 72 азначаюць таксама ўсіх нас, запрошаных да ўдзелу ў місіі Езуса, у місіі несці добрую вестку іншым. Калі Езус кажа, што работнікаў мала, мы міжволі думаем, што гэтае слово адносіцца да спецыялістаў у гэтай працы. Гэта значыць да духавенства і манахаў. Але сённяшняе Евангелие кажа нам, што не толькі тыя, хто выконвае ролю кіраўніка супольнасці, але ўсе вучні Езуса пакліканы несці місію царквы ў імя Хрыста. Таму настаўленні, дадзеныя Ісусам 72, адрасаваны і нам. Сёння Езус запрашае нас даведацца, што значыць быць апосталам. Першае патрабаванне, якое ставіць Езус, гэта каб мы адкрылі радасць уласнай веры, якая надае сэнс нашаму жыццю. Мы чуем пра вучняў Езуса, што яны вярнуліся з радасцю.
Сённяшняя літургія цудоўна падкрэслівае гэтую першую рысу сапраўднага прапаведніка Евангелля. Асабліва у першым чытанні, з якога выказваем безмежную радасць жыцця у паўнаты Божых благаславенстваў. Сапраўды, апостол Езуса павінен сам жыць сапраўднай верай, якая з'яўляецца моцнай, сталай, адказнай. Менавіта такая вера робіць вучня Езуса апосталам, адзначаным сапраўдным перакананнем. Яны павінны быць глыбока перакананыя, што найвялікшы скарб і дар, які яны могуць прапанаваць, гэта іх асабістае перакананне і сапраўдная вера ў Езуса Хрыста, збаўцу свету. Далей сапраўдны апостол Езуса з'яўляецца насельбітом міру, у які дом вы ўвойдзеце, спачатку кажыце мір гэтаму дому. Дзе з'явіцца сапраўдная сведка Езуса, там з'яўляецца мір. Гэта дар Святога Духа, які жыве ў касцёле. Слуханне вучняў Езуса павінна прывесці да аздараўлення і прымірэння слухачоў. Важна таксама, што Езус пасылае вучням парамі. Такім чынам яны становяцца прыкладам супольнасці, якая жыве Словам Христовым. І гэта важна частка сапраўднай евангелізацыі. Нарэшце, Езус папярэджвае аб духу пыхы, які можа сапсаваць працу апосталаў. Усё, што павінна мець значэнне, гэта іх асабісты адносіны з Богам. Што да мяне, як чуем сёння ў другім чытанні, дык барані мяне, Божа, каб я хваліўся чымсьці акрамя крыжа Господа нашага Езуса Хрыста, праз якога свет укрыжаваны для мяне, а я для свету. Аднак усё, што мы сказалі і пачулі, разважалі, можа застацца толькі сухой тэорыяй, калі не будзе мець сапраўднага ўплыву на якасць нашага універсальнага, звычайнага жыцця. Вера, каб сведчыць, павінна ўплываць на звычайныя сітуацыі нашага жыцця, сярод нашых сем'яў, на нашы звычайныя жыццёвыя адносіны. Гэта праграма была цудоўна рэалізавана ў жыцці ранняга касцёла, як апісана ў дзеях апосталаў. І сённяшняе чытанне нагадвае нам пра гэтага вялікага апостала, чые намаганні да распаўсюджвання добрай весткі з'яўляюцца цудоўнай ілюстрацыяй ідэі сённяшняга Евангелля. Адзін дух і адно сэрца натхнялі ўсіх вернікаў. Апосталы з вялікай сілай сведчылі пра ўваскрасенне Господа нашага Езуса Хрыста, і вялікая ласка была дадзена усім ім. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру адзінага Бога, Айца Усімагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых,
i Jego woladarstwu nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Żywotwórcu, jaki z Ojca i Syna pochodzić, jakomu razem z Ojcem i Synem należy poklonienie i chwała, jaki przemawiał przez proroków. Wierzę u jedyny, święty katolicki i apostolski Kościół, wyznaję jedyny chrzest dla odpuszczenia grzechów i czekaję wskrzeszenia pomierłych i życia wiecznego w budущym świecie. Amen. Do Boga, jaki szczodro adoruje nas swoimi darami, skierujemy nasze modlitwy. Молим się za усіх biskupów, как плённо pracowali na корысть евангелизации światu. Ciebie prosimy. Молим się za усіх охрещенных, как у swoim życiu kierowali się Bożymi zapowiedziami. Ciebie prosimy. Молим się za tych, kto przyświęcił swoje życie obwieszczaniu dobrej nowiny, как яны mogli ubaczyć plon swojej pracy i napełnili się Bożej radością. Ciebie prosimy. Молимся за молодые суженства, как клопотились об развитии веры и згодно с ею уладковывали свое житие. Тебе просим. Молимся за людей, расчарованных житевыми неудачами, как сподевались не только на властные силы, але и на допомогу Пана Бога. Тебе просим. Помолимся за усіх bliskich naszemu sercu, kto poprowadził nas do niebiesnej Ojczyny, za Jana Juszką czwartą godowinu, kab obmytая Chrystową krwią z radością wejszli u bramy nieba. Ciebie prosim. Молимся за нас тут собранных, kab my umieli rozpoznawać Bożą wolę i z radością je wykonywali. Ciebie prosim. Boża, krynica życia i świętości, выслухай наши просьбы и учини, как мы, обновленные мощью Твоей ласки, могли верно Тебе служить. Праз Христа Пана нашего. Боже наш Отче, просим, прийми гэты хлеб и вино, наши дары. Плен працы рук людских и плоды земли. Боже наш Отче, просим, прими. Боже наш Отче, просим, прими. Боже наш Отче, просим, прими все, что мы от Тебе маем у житті, нашую радость, боль, працу и любовь. Боже наш Отче, просим, прими. Боже наш Отче, просим, прими. Молитесь, браты и сестры, ко мою вашу охвяру, принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх На прославление и хвалу имя Своего, Своего, а так само на крест нам, з нам всему Костелу Святому. Святому. Боже наш Отче, нехай нас очистить ахвяра, якую мы Тебе складаем, и нехай з дня у день веде нас до життя, что чекає нас у небе, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серці, узносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, ад Цябе паходзіць усё, што ёсць на свеце. І па Тваім слове змяняюцца поры года. Ты стварыў чалавека на сваё падабенства. І
падпарадкаваў яму гэты дзівосны сусвет і ўсё, што яго напаўняе. Каб ад твайго імя людзі панавалі над усім стварэннем і праслаўлялі цябе ў тваіх справах, праз Хрыста Пана нашага. Таму з усімі анёламі мы цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Хасанна на вышынях, благословёны той, хто приходить у ім'я Пана. Хасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. І Он, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, расійны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, пра Яна і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойче ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Мы атрымалі Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму з радасцю асмельваемся спяваць. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владыцтво Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виновникам
нас у спокусу, але збав нас от злого. Просім Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердності Твоєї, каб ми були завсюди вольні від граху і заховані від усілякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийсти Збавця нашого Єсуса Христа. Бо Твое Твое владарство владарство и и моц моц и и хвала хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважа на грехи наші, але на віру Костьола Твоего, і будь ласкавий, згодно з Твоєю волею, одарить його супокоєм і єдністю, які живеш і володариш на віки вічні. Супокой, Пане, нехай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим Передайте ближньому знак супокою. супокой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословлене покликане на вечеру Ягоною. Пане, я не вартий, каб Ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде здоровлена душа моя. Бог человеком стал для нас, переменить хотел свет. Пане, приди, будь помеж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, вучив Ти кольки раз, що ми, брати і сестри. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Ти на крижі терпів од ран, каб откупить провины. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Вітай, Єсус, Збавця світу, Ти прийми наші співи, молитви, Божий Сине. Христе, до Тебе руки взнесем свои, у знак пошаны, хвалы и подяки. О, аллилуйя!
умацаваныя Твоими великими дарами, просим Тебе, Пане, учини, каб мы атрымали збавенныя ласки и няспынна Тебе прославляли, праз Христа Пана нашага. Амен. Слухаем парафіяльныя аб'явы. Сёння 14-я звычайная нядзеля. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем у пятніцу свята святого Бенедыкта, абата, апекуна Еўропы. 8:30 ружанец для ружанцовага кола святого Бенедыкта. У чацвер, як заўсёды, святая гадзіна з 23:00 да поўначы. Пятніцу і суботу марыйна ўрачыстасці ў тракелях. Святыя імшы там у пятніцу ў 19 гадзін, у 23:30 працэсія, пасля яе святая імша, у суботу святая імша ў 7:30 і ў 10 гадзін. Паміж святымі імшамі будуць іншыя набажэнствы, канферэнцыі. Падрабязны расклад ёсць на дошцы аб'яваў. Таксама паслухаем запрашэнне, якое скіраваў ксёндз біскуп. Шановныя святары, манаскія сёстры, мілаваныя вернікі Гродзенскай дыяцэзіі, браты і сёстры ў Хрысце Пану. 11-12 ліпеня запрашаю вас на дыяцэзіяльную ўрачыстасць у санктуарыі каралевы нашых сем'яў у Тракелях. Марыя, маці надзеі. Гэта дэвіз гэтага года пілігрымак і перажывання дыяцэзіяльнага свята ў Тракелях. У ім выражаецца імкненне да жыцця ў хрысціянскай надзеі разам з Марыяй. Адзначаючы юбілей хрысціянства і год надзеі ў каталіцкім касцёле, мы хочам падзякаваць Найсвяцейшай Маці за яе мацярынскі клопат пра нас і даверыць яе заступніцтву далейшы лёс нашага касцёла. Прашу вас, любыя пілігрымы, прыбудзьце са сваіх мясцін у санктуарыі Маці Божай у Тракелях, каб падзякаваць і даверыць сваё жыццё Марыі, каралеве нашых сем'яў. Браты і сёстры ў Хрысце Пану, асабліва запрашаю вас на малітоўнае чуванне ў Тракелях, якое пачнецца 11 ліпеня ў 19 гадзін і на заканчэнне ўрачыстасці 12 ліпеня на святую імшу ў 10 гадзін. Будзем выпрошваць для падножжа тракельскай каралевы Божае благаслаўленне для паўсюднага касцёла, нашых сем'яў і грамадства ў Беларусі. Ахінаю ўсіх сваю малітва, і ад усяго сэрца благаслаўляю, Уладзімір Гуляй, біскуп Гродзенскі. Інтэнцыя жывога ружанца, молімся ў гэты месяцы за дзяцей і моладзь на канікулах, каб гэты час быў бяспечны і пражыты з Панам Богам. Наступную нядзелю святая імша ў капліцы ў Палянах у 14 гадзін. Дзякуем за ахвяраванне на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. Да сакраменту сужанства рыхтуюцца Вадзім Траймак, Зашмян, вуліца Снядэцкая, Мілана Зубель, Жупран, вуліца Міра. Хто ведае пра якія-небудзь перашкоды паміж гэтымі асобамі, абавязаны паведаміць мясцовым душпастарам. На мінулым тыдні дайшлі вечнасць нашыя парафіяне: Юзаф Кіркоўскі, 91 год, і Юзаф Заянчкоўскі, 83 гады. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пане, святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амен. Даверу в новораспачаты тыдзень усю нашу парафію Маці Божая Снагурска, памолімся за дзяцей і моладзь на канікулах, каб гэты час быў бяспечны і пражыты з Панам Богам, а таксама за Сергея Ліну Падгайскі, якія ўчора ў нашым касцёле заключылі сакраментальны сужанскі саюз. Твоей обороне аддаемся, святая Богородица, у наших патрэбах не пагарджай маленнем нашим, і ад усялякай злой прыгоды, выбаўляй нас заўсёды, Панна хвалебная і благословленная, о Пані наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Мария Пани Ясногурская, Молися за нас. Мария Пани Ясногурская, Молися за нас. Мария Пани Ясногурская. Молися за нас. Жадаем всім добрага нядзельнага адпачынку, таксама плённага тыдня, новага, які распачнамі. На гэты тыдзень прымем цяпер Божае благаслаўленне. Пан з вами, И с Духом Твоим. нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христуса. Дякуем Пану Богу.
Боже, злітуйся над нами, благослов пошли нам ласку, хай убачать наші очі, в облік Твой у повним бляску. Уславляють хай народи Тебе славять, Божа. Уславляють хай народи Тебе славять, Божа. Ангел Панський звестував Панні Марії, і поченла з Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niech mu świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niech mu świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niech mu świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie